Вітаю вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры. Сёння панядзелак 24 верасня і ў гэтым выпуску. Кінафестываль «Лістапад» вызначыўся са слоганам і візуальным афармленнем. Аркестр «Метамарфозы» адкрывае новы сезон. У В'етнаме мост «Залатыя рукі» ператвараецца ў самы папулярны архітэктурны аб'ект гэтай краіны. А напрыканцы гутарка з лаўрэатам нацыянальнай літаратурнай прэміі Георгіем Марчуком. Арганізацыйны камітэт вызначыўся са слоганам і візуальным вобразам 25-га юбілейнага кінафестывалю «Лістапад». Слоган будзе гучаць як «Пазнаючы белы свет». Гэта адсылка да творчасці культавага рэжысёра Кіры Муратавай і яе аднайменнай карціны. Менавіта на такое кіно, якое гаворыць пра блізкае на мове высокага мастацтва, будуць арыентавацца пры фарміраванні сёлетняй праграмы. Фестываль пройдзе з 2 па 9 лістапада на пляцоўках 7 сталічных кінатэатраў. А зараз даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі і мерапрыемствы адбываюцца апошнім часам у нашай краіне. У Гродні прайшоў міжнародны прафсаюзны велапрабег Гродна-Друзкі Нінкай, прысвечаны другім еўрапейскім гульням. Больш за 150 удзельнікаў з усіх рэгіёнаў Беларусі, а таксама Літвы, выйшлі на старт, каб паспрабаваць сябе на 42-кіламетровай дыстанцыі. Папярэднічаў заезду сімвалічны флэшмоб. На цэнтральным стадыёне Гродна велагоншчыкі разгарнули 25-метровый сцяг, символ других еўрапейскіх гульняў. Хотим поддержать эту традиционную уже идею, внести какую-то дополнительную изюминку, связанную с тем, что покажем, что велоспорт – это один из серьезных видов спорта, который включен в программу вторых европейских игр. И сегодня это такая для нас а-ля мини-тренировка по велогонкам на шоссе. Мероприятие для любителей велоспорта. Наряду с профессионалами едут те, кто любит велосипед, кто занимается здоровым образом жизни, ну и является собой пример для других. Цель нашего марафона – популяризация профсоюзного движения, здорового образа жизни, ну и дружбу между литовским и белорусским народом, поскольку этот марафон соединяет наши города-побратимы Гродно и Друзкі Нінкай. Сярод удзельнікаў веламарафона прадстаўнікі самых розных прафесій. На працягу ўсяго маршрута іх суправаджалі прафсаюзныя валанцёры, былі арганізаваны мабільныя пункты з вадой і тэхнічная дапамога. Беларуска-літоўскую мяжу гоншчыкі перасеклі без прыпынкаў, папярэдне аформіўшы дакументы на старце. Пераможцаў выбралі ў 5 групах, але памятныя медалі і падарункі атрымалі усе удзельнікі. Струнны аркестр «Метамарфоза» заўтра дасць свой першы канцэрт у новым сезоне. Традыцыйна ў праграме іх выступлення сусветная класіка. Гэта і 40-я сімфонія Моцарта, і ўспаміны пра Фларэнцыю Чайковскага і многае іншае. За дырыжорскім пультам кіраўнік ансамбля Павел Любамудраў, адзін з самых яскравых прадстаўнікоў новай хвалі айчынных дырыжораў. Пачатак канцэрта о 19 гадзіне. У мастацкай галерэі Універсітэт культуры сёння пачынае працу выстава Ігара Каперскага «Танец агню». Гэты мастак з Жодзіна ў асноўны час працуе трэнерам-выкладчыкам па спартыўнай барацьбе ў мясцовай школе алімпійскага рэзерва. У 10гадовым узросце ён захапіўся выпальваннем на дрэве, што ператварыў у сапраўднае мастацтва. І сёння Ігар Каперскі адзіны ў нашай краіне, хто працуе ў тэхніцы піраграфія. За 40 год творчасці ён стварыў больш за 200 работ, якія сёння знаходзяцца ў музеі алімпійскай славы, ў музеі Белаза, а таксама прыватных калекцыях. 25 верасня спаўняецца 105 год з дня нараджэння беларускага пісьменніка Сергея Грахоўскага. Гэтай даце тэлеканал «Беларусь-3» прысвеціць паказ праграмы з цыкла «Запіскі на палях» Сергей Грахоўскі «Паэзія і проза жыцця». 19 гадоў ён правёў у савецкіх лагерах, але так і не зламаўся і пасля ўсяго, што перажыў, змог вярнуцца да жыцця і стаць адным з самых прыкметных творцаў айчыннай літаратуры. Таямніцы жыцця і творчы шлях Сергея Грахоўскага глядзіце завтра ў 12:55. Сергей Иванович не шкадаваў часу і слоў, каб запальваць у людзях агеньчык веры ва ўласную моц і годнасць. І Беларусь атрымала яшчэ як мінімум адзін спраўджаны талент, а значыць, яшчэ аднаго шчаслівага чалавека.
А на сцэне Белдзяржфілармоніі заўтра пройдзе канцэрт вечар вакальнай музыкі ў выкананні нямецкай вакалісткі Мехтхель Бах. Гэта вядомая сёння ў Еўропе салістка. Яна актыўна выступае на розных пляцоўках і заўтра ў чарговы раз завітае на сцэну беларускай філармоніі. У праграме запланаваныя творы Гайдна, Шуберта, Шумана, Штрауса. За фартэпіянную частку будзе адказваць Дмітрый Зубаў. Канцэрт ладзіцца ў рамках тыдня ў Германіі 2018 і пры падтрымцы інстытута імя Гёте ў Мінску. Вялікі тэатр Беларусі ў сваю чаргу запрашае на балет, на музыку народнага артыста Беларусі Евгена Глебава «Маленькі прынц». Гэты сусветна вядомы твор Антуана де Сент-Экзюпері ператварыў у танец харэограф Александр Ціхаміраў. Ён жа разам з Ларысай Глебавай стаў аўтарам рэдакцыі лібрэта. У галоўных ролях Ігар Аношка, Вольга Гайко, Мікіта Шуба. Упершыню на сцэне вялікага «Маленькі прынц» з'явіўся ў 2015 годзе. У 2017 стаў намінантам 4-й нацыянальнай тэатральнай прэміі Беларусі. У Мінску працягваецца міжнародны форум «Тэ-арт». Спектакль, удзельнік яго міжнароднай праграмы «Вяселле» заўтра і паслязаўтра пакажуць на сцэне тэатр беларускай драматургіі. У аснову пастаноўкі вільнюскага гарадскога тэатра пакладзена п'еса Брэхта «Мешчанскае вяселле». Напісаная роўна 100 год таму. Рэжысёр Оскар Каршуновас пераносіць дзеянне ў сучасную Літву і праз тэкст разважае пра дэградацыю традыцыі, абясцэньванне свяшчэнных рытуалаў, якія людзі выконваюць па інерцыі. Спектакль будзе ісці на літоўскай мове з сінхронным перакладам на рускую. Залаты мост у В'етнаме, які адкрыўся ў чэрвені, ўжо прыцягвае тысячы турыстаў. Збудаванне ўяўляе сабой пешаходную дарожку, якую падтрымліваюць гіганцкія каменныя рукі. Падрабязней пра гэтую новую архітэктурную славутасць у нашым сюжэце. Залаты мост стаў новай звышпапулярнай славутасцю В'етнама. Збудаванне ўзвышаецца на 1000 метраў над узроўнем мора. Пешаходную дарожку падтрымліваюць дзве гіганцкія каменныя рукі, якія нібы выраслі з горнай пароды. З моста адкрываецца захапляльны від на прыродны ландшафт. Здаецца, быццам ідзеш па аблоках, нібы наступаеш прама на іх. Гэта так выдатна і весела. Паводле задуму архітэктараў, збудаванне павінна сімвалізаваць рукі Бога, якія прыўздымаюць над зямлёй залатую палоску. Залаты мост знаходзіцца недалёка ад горада Дананг. Раней тут пабудавалі самую доўгую ў свеце канатную дарогу. У мінулым годзе на ёй пабывалі амаль 3 мільёны чалавек. Тым часам у сталіцы працягваецца 15-й міжнародны фестываль студэнцкіх і моладзевых тэатраў «Тэатральны куфар-2018». І заўтра на галоўнай пляцоўцы фэсту пакажуць 2 спектаклі. Першым будзе «Чэхаўская чайка» ад Белградскай акадэміі мастацтваў і рэжысёра Мілана Нешкавіча. Яе пачатак у 18 гадзін. А 21 гадзіне на сцэне ліцэя БДУ рэжысёр Іліл Сэмел прадставіць «Забойства» па п'есе Ханана Левіна і ў выкананні адразу 2 тэль-авіўскіх тэатраў «Тау» і «Дзатва». Нагадаем, сёлетні тэатральны куфар будзе працягвацца да 27 верасня. Заўтра вядомы беларускі піяніст Юрый Бліноў запрашае ўсіх у верхні горад на свой канцэрт. Дарэчы, першы ў гэтым сезоне. Гледачоў чакаюць шэдэўры фартэпіяннага мастацтва, трагічная саната Мэтнера, паланэз-фантазія Шапена ды іншыя творы. У другой частцы канцэрта да Блінова далучыцца малады баяніст Антон Маляёнак. Разам яны выканаюць як сольныя, так і дуэтныя кампазіцыі, прычым шырокага жанравага дыяпазону. Завершыцца канцэрт прэм'ерай сумеснага твора «Сінаржы», напісанага спецыяльна для фартэпіяна і баяна. Да 60-годдзя заслужанага артыста Рэспублікі Беларусь Анатоля Кацянёва заўтра «Беларусь-3» пакажа выпуск праекта «Камертон» з яго ўдзелам, а пасля першую серыю мастацкага фільма «Сакрэтны фарватер», стужкі, якая фактычна зрабіла з Кацянёва зорку савецкага экрана. Вандергольцев в шкерах нет, это точно. От нас, торпедников, такую громадину не спрячешь. Так для кого же это все? Новый фарватер, маяк на берегу. Иначе говоря, засекреченная в шхерах гавань.
Вандалізм ці сучаснае мастацтва. Гэтая надзённая спрэчка стала і галоўнай ідэяй выставачнага праекта, што ладзіцца ў Мінску «Бэнксі» і 314 арт. Прысвечана, напэўна, самаму вядомаму ў свеце графітісту, які падпісваецца імем Бэнксі. Яго сапраўднае імя і нават знешні выгляд загадка 21 стагоддзя, а сам ён сусветны феномен, праца якога каштуюць дзесяткі тысяч долараў. Паглядзець інсталяцыі можна да 14 кастрычніка. Да дня нараджэння народнай артысткі СССР, беларускай опернай спявачкі Святланы Данілюк, Беларусь-3 пакажа выпуск аўтарскага праекта Александра Дамарацкага «Святло далёкай зоркі». Нарадзілася Святлана Данілюк у Кіеве, але пасля заканчэння Кіеўскай кансерваторыі ў 1966 годзе прыехала працаваць у беларускую сталіцу. Спачатку ў Вялікі тэатр Беларусі, потым беларускую філармонію. Успаміны родных і калег, а таксама аўтара праекта глядзіце заўтра ў 22:40 на нашым телеканале. Она не позволяла себе никаких компромиссов с тем, что считалось несозвучным ее характеру, ее убеждениям, ее устремлениям. Сцэнічная інсталяцыя кіберпанка ў дзвюх дзеях, ды яшчэ і без антракта, менавіта так пазначаны зусім не дзіцячы спектакль «Тэдзі», які заўтра пакажа тэатр юнага гледача. Таленавіты праграміст Макс фактычна ажыўляе плюшавага медведзіня. Дае яму магчымасць бачыць, гаварыць і нават дапамагаць у працы. Але паступова Тэдзі пачынае думаць і дзейнічаць самастойна і выкідвае з жыцця Макса ўсіх дарагіх для яго людзей. І вельмі хутка прыйдзе чарга самога Макса. Аўтар пастаноўкі Александр Хромаў, рэжысёр Ягор Лёгкін. Падчас святкавання 25-га дня беларускага пісьменства ў Іванаве ўручылі нацыянальныя літаратурныя прэміі. У катэгорыі драматургія перамог Георгій Марчук з кнігай п'ес «Святло вышыні». Мы сустрэліся з пісьменнікам, каб пагаварыць пра прэмію і сучасную беларускую драму. Вітаем вас, Георгій Васильевич, і віншуем з атрыманнем нацыянальнай літаратурнай прэміі Беларусі. Вы раманіст, дзіцячы пісьменнік, аўтар кінасцэнарыяў, п'ес, афарызмаў. На вашу думку, літаратурны талент правяраецца менавіта валоданнем рознымі жанрамі? Не абавязкова. Просто здараецца так, што робіцца сумна альбо ў адным жанры працаваць, альбо не стае сюжэтаў. А бывае, што нешта дыктуецца, як кажуць, зверху. Хочацца раптам выйти на афарызм. Мне было цікава працаваць і цікава зараз працую ў розных жанрах, правда, ўжо не з тым тэмпам. Пра што сёння драматургія Георгія Марчука? Таксама пра рознае, не толькі гістарычнае. Я пачынаў з камедый і зараз літаральна некі паўгода таму завершыў працу над сатырычнай камедыяй пад арыгінальнай назвай «Селфі дэпутата». П'еса аб тым, як улада можа ўздзейнічаць на асобу, які нечакана зрабіўся дэпутатам. Это першая спроба, у нас малавата камедый, тым больш сатырычных камедый. А ці лёгка аўтару вашага пакалення ўпісацца ў сённяшнюю драматургічную рэчаіснасць, дзе пануюць так званая новая драма, ды сучасныя тэатральныя формы, ды падходы да кіно? Цяжкавата, з аднаго боку. А з другога боку і лёгка, таму што ёсць розны глядач. Усё залежыць ад таго, наколькі арыгінальна, па-мастацку высока, наколькі выпісаны цікава характары і наколькі это можа ўсхваляваць глядача. Я проста пішу для ўсіх. Кожны павінен знайсці нешта сваё. Ваше чалавечае станаўленне стала асновай фільма «Кветкі правінцыі». А ці часта фрагменты жыцця Георгія Марчука рабіліся тэмамі яго твораў? Кожны пісьменнік забірае перажытое і эксплуатуе яго ў сваіх творах. Таму што без перажытога, відаць, сапраўднага пісьменніка і няма. Кожны пісьменнік на пачатку ўсё ж такі піша пра тое, што перажыў сам. Так і я і ў «Кветках правінцыі», і ў рамане «Крык на хутары» выкарыстаў некаторыя гістарычныя рэаліі майго дзеда і яго паплечнікаў. Напісаў давідгарадоцкія каноны. Мая радзіма мне дапамагае. Я заўсёды кажу, што малая радзіма выхоўвае людзей, якія пасля робяць эту малую радзіму вялікай радзімай. А якія тэмы як аўтара вас цікавяць сёння?
Темы широкие, разные. Основная, конечно, тема для письменника – постигать сенс життя и душу человечую. И передать то, что ты отчуваешь, читачу. Дякую, Георгий Васильевич, і натхнення вам на новыя творы. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.